Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Сёння ёсць магчымасць павіншаваць всех добрых людзей, всех хрысціянаў з вялікім святам. В 1910 годзе Сергей Полуян в нашай ніве напісаў: «Віншую цябе со святом вечного адраджэння, великий белорусский народ». Велич белорусского народа яшчэ ў тым, што сёлета на наше шчасце і православные, і каталікі святкуюць Великдзень разом. Бо мы вельмі рэдкі народ в Европе, які не дазволіў розным канфесіям парваць одно здоровое тело народа. Сёння вельмі страшно. Сёння катастрофа в Беларусі. Сёння, калі мы віншуем друг друга з гэтым великим святам, мы не павінны забываць пра мільёны беларусаў, якія пад уладай ГБшнай банды. Мы не павінны забываць пра десяткі тысяч палітвязняў і тысячы палітвязняў, якія сёння за кратамі і якіх катуюць. І на вялікі жаль, свет моўчкі глядзіць на здзек над беларускім народам. І больш таго, все больш і больш нават абвінавачваюць сам народ тым, што ён быццам бы сам вінаваты. І гэта падхопліваюць шмат хто, слабых людзей, здраднікаў і запраданцаў, бо за гэта плацяць грошы. Але ж будзе справядлівасць. І сёння менавіта той дзень, калі мы з надзеяй звяртаемся, каб уратавана была Беларусь, каб уратаваны быў наш вялікі беларускі народ. І сёння свята. Бо Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. Христос воскрос, сапраўды воскрос. І Беларусь воскресне. Жыве Беларусь!